Герои, Захопнікі, маджахеды, акупанты. інтэрнацыянальны долг. Перад кім долг? Што хлопцы з Беларусі ці Украіны там камусьці былі должны? Будавалі школы, дарогі, бальніцы. Рабілі зачысткі ў аулах, кідалі гранату ў дом з жывымі людзьмі. Беларусаў там загінула пад 1000 чалавек, яшчэ больш засталіся інвалідамі. А колькі загінула афганцаў? Іх чамусьці ніхто не лічыў, бо гэта была тыповая каланіяльная вайна. Апошняя вайна, якую прайграў СССР. Служу Советскому Союзу. Груз 200, груз 300, вертушка, фугас, бача, шураві, тюльпан. Гэтыя ды іншыя словы з вайсковага сленгу увайшлі ў шырокі ўжытак на ўсёй постсавецкай прасторы ў 80-е 90-е гады. Чаму? Бо з вайны вярнуліся афганцы. Акурат гэтае слова «афганец» ветэран Афганістана пажыццёва прыклеілася да людзей, якія прайшлі простую вайну. Бо яны-то маглі вярнуцца на радзіму, фізычна, тыя, каму пашчасціла. А вось ментальна вярнуцца было цяжка. Колькі б гадоў не прайшло, а гэтыя людзі розумам заставаліся недзе там, пад Кабулам, Газні, Джалалабадам. Таму акурат афганцы. Можа, не нам іх судзіць? Нас там не было? Никогда ни вы, ни один наш воин не переступали больше границу войны и мира. Вайна ў Афганістане – апошняя каланіяльная вайна СССР. Прыкрываючыся нейкім там інтэрнацыянальным долгам, Масква займалася сваёй звычайнай справай – агрэсіяй. А як гарматнае мяса выкарыстоўвала найперш моладзь з правінцыі, з Мінска, Львова, Ліды, Вінніцы. Не з Масквы ж, не з Ленінграда набіраць, правда? Лепш саюзных рэспублік, тых, каго не шкада. Ну і пра які гераізм тут можа ісці гаворка? Пра асабістую мужнасць? Окей. Але калі мы робім культ з той вайны ў Афганістане, мы прырэчаныя вечна ваяваць за Маскву ў бессэнсоўных, у злачынных войнах. Гэта вечнае вяртанне па коле. Трагедыя? Так. Геройства? Прамаўчу. Двадцать 25 снежня 1979 году. Гэтая дата лічыцца пачаткам афганскай вайны. Хаця сакрэтнае рашэнне пра ўвод савецкіх войскаў было прынятае раней, 12 снежня, на закрытым паседжанні палітбюро ЦК КПСС. Кажуць, Брежнеў вагаўся, бо ўжо слаба арыентаваўся ў часе і прасторы. Нават навагоднія віншаванні яму даваліся непроста. А даціснулі пытанне Андропаў і Грамыка. Беларус, дарэчы. Афганістан здаваўся маскоўскім стратэгам лёгкай здабычай. Пачалі пад Новы год у 79-м, а на наступны Новы год можна ўжо і скончыць. Раздаць медалі і паставіць галачку. Хто ж ведаў, што вайна зацягнецца на 10 гадоў і менш за ўсё будзе нагадваць рамантычны праменад, бо стане сапраўдным падарожжам у пекла. Welcome. Страшновато было, жутковато, да? Да, конечно. Конечно, когда прилетели, с самолета только вышли. Там такие стоят солдаты с автоматами, бронежилеты, такие черные, загорелые. Как-то интересно стало. Воздух тяжелый стал такой по сравнению с Союзом. Вялікія партыйныя тузы ў Маскве, напэўна, кепска вучылі ў школе геаграфію і гісторыю. Каб вучылі, то яны б ведалі, што Афганістан – гэта такая зачараваная краіна, аб якой усе заваёўнікі заўжды ламалі зубы яшчэ з часоў Александра Македонскага. Варта было задумацца, чаму брытанцы, якія захапілі паўсвету, так і не далі рады з Афганістанам. Было ажно тры англа-афганскія вайны. Лондан урэшце быў вымушаны прызнаць незалежнасць гэтай краіны. Усё 20-е стагоддзе Афганістан працягваў быць феадальнай краінай, нягледзячы на спробы рэформаў. З 1933 па 1973, 40 гадоў, на секундачку, там кіраваў такі Захір Шах. Ён спрабаваў увесці канстытуцыю, нешта мадэрнізаваць, але краіна заставалася такой, якой заставалася сабой. Але, прынамсі, незалежнай і без вайны. Ну і жылі б сабе там людзі сваім укладам. На чорта туды паперліся са сваёй светлай будучыняй савецкія салдаты. Каго вызваляць? Каго? Ад чаго? Афганістан ад афганцаў?
Савецкі Саюз запусціў свае шчупальцы ў Афганістан задоўга да снежня 1979 году. Спачатку пашырэнне ўплыву праз дыпламатыю, спецслужбы і, канешне, карумпаванне афганскіх элітаў, каб знайсці сваіх. Стаўку Масква зрабіла на Дауд-хана, чырвонага прынца. Ён быў пляменнікам кіруючага шаха, якога сам і скінуў. Яго запісалі ў камуністы, таму чырвоны прынц. 1978 год. Самога Дауд-хана забівае іншы клан афганцаў пры падтрымцы КДБ СССР. Далей быў Таракі, якога забіў Амін, а самога Аміна разам з сям'ёй забіў спецназ КДБ «Альфа». Гэта гісторыя пра той самы знакаміты штурм палацу Аміна пад новы 1980 год. Аміна спрабавалі атруціць, але ён выжыў, таму і спатрэбіўся штурм. Забілі ўсю яго сям'ю, блізкіх, пад 200 чалавек, і гэта толькі падчас штурму. То бок уся гэтая гульня тронаў з забойствамі лідараў – гэта спектакль, які ставілі рэжысёры з Масквы. Яны і самі разварушылі гэтае асінае гнездо. Пасля Другой сусветнай вайны СССР удзельнічаў у шматлікіх войнах. Карэя, В'етнам, Ангола і так далей. Лакальныя канфлікты па ўсім свеце. Толькі што, як правіла, туды адпраўлялі спецоў, так званых ваенных саветнікаў. Не больш. Ну і, канешне, рыхтавалі палітыкаў і камандас з ліку замежнікаў ва універсітэце імя Патрыса Лумумбы ў Маскве. Гэта была кузня кадраў савецкай выведкі для дзейнасці па ўсім свеце. Маўляў, мы тут ні пры чым, яны самі. А вось у Афганістане выйшла па-іншаму. Пасля серыі пераваротаў Масква паставіла там сваю марыянетку – Бабрака Кармаля. Яго пасля забілі. Абвясцілі новую дзяржаву ДРА – Дэмакратычную рэспубліку Афганістан. Гэта мела быць самастойная, незалежная краіна толькі што ў рамках савецкай восі зла. Бо стратэгічна і геапалітычна Афганістан для СССР вельмі важны. Гэта паўднёвае падбрушша, бо побач Пакістан і Індыя. Афганцы мелі будаваць сацыялізм. Толькі пытанне як? Навошта ім нейкае светлае заўтра? Тут бы і сённяшні дзень неяк перажыць. Гэтага ўсяго ніхто не мог патлумачыць, таму і спатрэбіўся савецкі вайсковы кантынгент. Не толькі ваенспецы, але і звыклыя прызыўнікі, напрыклад, з Брэста альбо Вінніцы. Па легендзе яны толькі дапамагалі арміі ДРА, ахоўвалі, патрулявалі, але насамрэч гэта была інвазія, акупацыя краіны. Але адна справа заняць Афганістан, узяць пад кантроль дарогі, масты, гарады, а іншая справа утрымаць. Усё гэта і вылілася ў катастрофу і для Афганістана, і для саміх савецкіх салдатаў, бо тую вайну яны пажыццёва насілі з сабой, нават калі вярталіся дадому. На работе, я так разумею, ты сёння не быў. Як і учора. Ясно, понятно. То бок, я на гарбу сваім дом цягну. Па крамах бегаю, ў чэргах стаю, штаны табе сціраю. Татка мой паўсюдна звоніць, каб цябе хоць кудысьці ўладкавалі. А ты? Як жа мяне гэта ўсё дастала! Паглядзі на суседзяў нашых. Антон, Антошка, дурак дураком. Ён ганяе ў Польшчу, ён будуе другі дом. Славік, Славік, з якім ты ў школе вучыўся? У яго 3 кіёскі, 3. Будзе 4, будзе і 5, я не сумняюся. Мерседес купіў. Ягонай жонцы не трэба вот это вот всё, руки адрываць на гарбу сваём, цягаць. А ты ўвогуле мяне чуеш, ау? Я тут. Сослужывец твой, які прыязджаў, як яго? Олежа. Так ён у камерцыю падаўся, у бізнес. Олежа, у бізнес. Мост падарваць ён умее. У бізнес. Сумняюся.
Все штосьці робяць. Усе варушацца, адзін ты сядзіш на дупе. Мне напляваць, які ў яго там бізнес, ці ён бандит, ці ён банкір. Але я бачу, на якой машыне ён ездзіць, а ты А што я? схадзі ў ваенкамат. Даведкі нейкія вазьмі, ты ж ваяваў, ты ж інвалід, ты ім вось гэта, вось усё, чаму я павінна гэта знаць. Я ходил. І што? Мне сказали, а мы тебя туда не посылали. Это была іншая краіна, СССР. И другая краіна, ДРА. Якое ДРА? Демократичная Республіка Афганістан. Ось яны тебе хай пенсію платять і кватери дають. Може, ти хочеш кватеру в Кабулі? Што ты ім сказаў? Я послал их. Куда? Туда. Куда они меня не посылали. Так нельга. Ты же начальство. Так нельга з людьми. З людьми. З людьми нельга. З людьми нельга. А з нами можна. Мне люди використали і викинули. Ты, а вы? Вы кто? Коли не люди. А мы афганцы. Ровно 11 месяцев назад в Женеве была названа дата – 15 февраля. И вот сегодня на солдатских календариках вычеркнут последний день, отделявший теперь уже всех наших воинов от встречи с Родиной. Што такое вайна ў Афганістане? Гэта не вайна ў звыклым разуменні, дзе ёсць франты арміі, групы арміяў. Фармальна войскі так званай ДРА і савецкія салдаты разам з імі кантралявалі ключавыя пункты краіны, цэнтры сувязі, аэрадромы, але крок улева, крок управа смерць. Бо афганец, той, што сапраўдны, што нарадзіўся і жыве тут, ён табе усміхаецца ў дзень на рынку, а ўначы перарэжа табе горла, бо ты для яго шураві, ад персідскага шураві, то бок акупант. На 10 год расцягнулася партызанская вайна з начнымі выхадамі па 15 кіламетраў у гарах, з засадамі, фугасамі, нападамі на калоны. Афганцы, якіх мы з лёгкай рукі вярнуўшыхся з той вайны завем душманамі, добра арыентаваліся на мясцовасці, яны ў сябе дома. А фірмовым стылем сталі засады на калоны. Падбіваюць першую машыну і апошнюю, пасля расстрэльваюць усё жывое, што там ёсць. У гарах гэта не цяжка, бо куды ты дзенешся з той горнай дарогі? Таму на шматлікіх фота савецкія салдаты едуць на брані, зверху, каб быў шанец саскочыць, а не згарэць жыўцом унутры. Жорсткасць, зверствы практыкавалі абодва бакі, бо дзень за днём раскручвалася спіраль помсты, вендетта. Прычым помста не за нейкі там інтэрнацыянальны долг, не за Брежнева, а за тваіх таварышаў, якіх забілі учора. Пусть враг умрет сегодня, а я завтра. Фраза ветэрана той вайны палкоўніка Владзіміра Барадача, якую той згадвае ў сваёй кнізе «Зомбі краіны Саветаў». Гэта рэдкі выпадак шчырых успамінаў удзельніка той вайны, з апісаннем, як адбываліся зачысткі ў кішлаках, як афганцам сапёрнымі рыдлёўкамі адрубалі рукі, скідвалі з верталётаў. Бо рыцарскія правілы вайны засталіся ў часах рыцараў. Пусть враг умрет сегодня, а я завтра. Цікава, што тэрмін «вайна ў Афганістане» або «савецка-афганская вайна» з'явіўся публічна ўжо пасля вываду войска ў 1989 годзе. А да гэтага на афіцыйным узроўні, у прэсе, на тэлебачанні казалі «аказанне інтэрнацыянальнай помощи», «ввод ограниченного контингента» або проста «события в Афганистане». Безліч эўфемізмаў, каб не казаць слова «вайна».
бо савецкая дзяржава, яна ж за мір ва ўсім свеце, яна не можа распачынаць войну. Нічога не нагадвае? Канешне, тое самае праклятае СВО, каб не казаць словы агрэсія. Праз афганскую вайну прайшло, як лічыцца, 620 тысяч савецкіх салдат. З Беларусі гэта 30 тысяч чалавек. Здаецца, гэта не шмат, але для нашай краіны пасля Другой сусветнай гэта найбольшая вайна, дзе беларусы удзельнічалі масава. Сухая статыстыка кажа пра 723 загінулых, больш за 1500 параненых, 702 чалавекі вярнуліся з інваліднасцю, але ўсе гэтыя лічбы варта браць пад сумнеў. Хто такі чалавек з інваліднасцю? Той, у каго няма рукі ці нагі. А што наконт псіхічных траўмаў, разладаў, куды гэта ўсё падзець, каму і як гэта давесці? Тыя, каго не забіла куля, хто не згарэў жыўцом, гарэў надалей, ужо на гражданцы, у сваёй кватэры-аднушцы, бо застаўся сам-насам з гэтай вайной, якая для яго, як чалавека, так і не скончылася. Можна вывесці войскі з Афганістану, але як вывесці Афганістан са свядомасці тысяч людзей, якія там пабывалі? Побыт савецкага салдата ў Афганістане мог кардынальна розніцца. Адна справа, калі ты шэраговец, выведнік альбо пілот, а іншая, калі ты афіцэр на высокай штабной пасадзе. І сядзіш ты ў Кабуле, маеш свайго кіроўцу, кватэры, а дзеці ходзяць у школу заховай. Пачытайце ўспаміны генерала Чэргінца, які сёння галоўны беларускі пісьменнік. Той на поўным сур'ёзе піша, як яго хацелі атруціць шашлыком. А яшчэ як вадзіў па кабульскіх рынаках гасцей з Масквы за сувенірамі. Такая служба. А звыклы салдат мог марыць пра звычайную бульбу ці хлеб, а так кансервы з гавядзіны ці сухпаёк. Нават пітную ваду знайсці вялікая праблема, таму яе хларавалі, каб не труціцца. Была нават байка пра групу савецкіх вайскоўцаў, якая чакала вяртушку з вадой, а верталёт скінуў ім замест гэтага улёткі з віншаваннямі з 1 мая. Афганістан толькі на першы погляд здаецца цёплай краінай. Удзень там можа быць невыносная спёка, а ўначы холад. Узімку снег і маразы. А яшчэ салдат савецкай 40-й арміі чакалі хваробы. Тыф, гепатыт ды іншыя радасці, бо вакол татальная антысанітарыя. Ну і, канешне, пастаянны стрэс. Увесь час ты на нервах. Нават не на баявых выхадах, а ў рэжыме патрулявання ці аховы дарог. Салдаты не давяралі нават саюзнікам з ДРА, афганцам. Чакалі кулі ў спіну. А найбольш баяліся трапіць у палон, бо там чакае доўгая і пакутніцкая смерць. А для сваіх гэта, канешне, і змена родзіне. Лепш ужо самападрыў. Таму і бралі з сабой гранату. Для сябе. Агульная лічба загінуўшых за 10 гадоў вайны савецкіх салдат 14 тысяч чалавек. Здаецца, не так шмат, не ўражвае. Але для тагачаснага грамадства гэта быў сапраўдны шок. І адзін з фактараў падзення Савецкага Саюза. Ну, добра. Савецкія стратэгі пралічыліся з уваходам у Афганістан. Думалі, атрымаюць яшчэ адну зорачку ў арбіце соцстран, а атрымалі цынкавыя труны і ганебны вывад войскаў, больш падобны да капітуляцыі. Але і ЗША ж таксама ваявалі ў Карэі, у Афганістане і таксама мелі з гэтым шмат галаўніка і вялікія праблемы ўнутры краіны з грамадскім меркаваннем пра ўсе гэтыя войны і ахвяры. Але ведаеш, у чым розніца? Нават калі не казаць пра тое, што ў ЗША праціўнікі вайны маглі пра гэта сказаць публічна, выходзіць на мітынгі, а ў СССР за такое маглі пасадзіць. Ну і ў чым жа розніца? А ў тым, што калі амерыканец вяртаўся з Карэі ці з В'етнаму, дарэчы, ва В'етнаме па амерыканскім баку ваявалі і беларусы-эмігранты, то ён заставаўся чалавекам, паважаным чалавекам. Ён не ставаў карэйцам ці в'етнамцам. Гэта не было нейкім таўром на ўсё жыццё, бо жыццё працягвалася далей. І нават калі ён трапляў там у палон, яго краіна рабіла ўсё, каб выцягнуць свайго салдата, бо яго жыццё чагосьці дакаштавала. Ён не кавалак мяса. І нават пасля палону ён быў героем, а не ізменнікам родзіны. А савецкі ветэран, афганец, вяртаўся з краіны, дзе п'юць кіпячоную і хлараваную ваду з арыкаў, дзе няма каналізацыі, у сваю вялікую дзяржаву, дзе п'юць дэнатурат, дзе сарціры на вуліцы, чэргі і вечны дэфіцыт.
І нават пры гэтым, толькі задумайся, савецкія салдаты з гэтага дзікага Афганістану, што яны прывозілі дадому? Ну, што прывозілі? Ну, узнагароды, воін-інтэрнацыяналіст. Не. Японскія гадзіннікі, джинсы Монтана, запальнічкі, калькулятары. То бок там, у афганскім феадалізме, яно ўсё было на рынках, а ў Савецкім Саюзе на радзіме гэтага салдата не было. Просто падумай, які гэта быў вынас мозгу. Ты тут змагаешся за нейкі сацыялізм на краі свету, але там ёсць тавары, якіх у цябе дома няма. Бо дома ніфіга няма. Толькі газета «Праўда» і «Труд» за 5 копеек. І з праўдай, шчыра кажучы, у Саюзе таксама быў дэфіцыт. Вось-вось, пра тое і размова. А вот складывается какая-то своя определенная психология здесь, в Афганистане. Вот вы сами в себе изменения какие-то нашли? Все воспринимаешь реально, как у монасы. В свете есть, так и его видишь. В Союзе гораздо, конечно, это все сложнее. Когда тебя заставляют видеть черное белым, здесь уже можешь все-таки в конце концов зубы показать. Як бы там ні было, але вайна ў Афганістане – гэта частка нашай гісторыі. І гэта мужчынская гісторыя, як ты не круці. Вось тут я не пагаджуся, даруй, калі ласка. І не толькі таму, што праўду пра тую вайну, акурат вайну, а не события в Афганістане, расказвала жанчына Святлана Алексеевич у сваіх цынкавых хлопчыках. І нават не таму, што там былі медсёстры, сувязісткі, напрыклад. І яны таксама рызыкавалі сабой. Ім, дарэчы, нашмат цяжэй было потым атрымаць льготы за які-кольвек статус. Дык да чаго ты вядзеш? Я вяду да таго, што кожная вайна – гэта таксама жонкі, дзеці, маці тых салдатаў, якія не вярнуліся, тых, хто знік без звестак. А калі ты знік без звестак, то ты ж па дакументах не загінуў, а недзе пропал. Проста няма. І вось яго, гэтага чалавека, хтосьці чакае дома. І гэта найчасцей жанчына. Добра. Але я са свайго боку нагадаю, што гэта для нас, беларусаў, зусім нядаўная гісторыя. Гісторыя, якая дасюль мае свой працяг, бо з ліку афганцаў выходзілі цалкам розныя людзі, часта з кардынальна рознымі лёсамі. Віктар Шэйман – афганец, калі што. Роўна як і Мікалай Аўтуховіч, які сёння знаходзіцца ў Беларусі за кратамі, за палітыку. Як і Алесь Пушкін, забіты за кратамі за палітыку. Ён таксама служыў у Афганістане. Мы ў яго ўжо не можам, канешне, спытацца, на жаль, але мне чамусьці здаецца, што той досвед паўплываў і на яго погляды, і на яго лёс. Афганская вайна – апошняя каланіяльная вайна Савецкага Саюзу. Не наша вайна. Ну дык і што зараз? Плюнуць у твар тым, хто там ваяваў, назваць іх акупантамі? Назваць рэчы сваімі імёнамі. Афган – гэта чужая вайна для беларусаў, роўна як і для украінцаў, для літоўцаў. Не за сябе, не за свой інтарэс, а за амбіцыі звар'яцелых крамлёўскіх дзядоў. І калі ў твар пляваць, то акурат ім, тым, хто гэтую кашу і заварыў, а не тым, хто расхлёбываў. А яшчэ гэта драмы сем'яў тых, хто не дачакаўся. Тых, хто дачакаўся, а пасля не адмовіўся ад сваіх блізкіх з пакалечанай псіхікай і інваліднасцю. Ну і, канешне, гэта урок усім нам. Імперыя – гэта левіафан. Людзі, народы для яе – гэта мурашкі. І мне, па шчырасці, вельмі не хочацца жыць у іхным вось такім мурашні. А што вы думаеце, шаноўныя? Пішыце свае думкі, пытанні, гісторыі ў каментарах. Калі вам гэта бяспечна, і будзе вам шчасце. А няшчасця не будзе. До сустрэчы.